Дзень перамогі. Развейваем міты. З дапамогай прафесійных гісторыкаў Радыё Свабода сабрала факты фальсіфікацыі Другой усесветнай вайны, якія застаюцца ў беларускіх школьных падручніках і агучваюцца дзяржаўных СМІ. Вайна для Беларусі пачалася 22 чэрвеня 1941 году. Адразу не. Першыя бомбы упалі на Горадню і Баранавічы ў верасні 39-го, калі яны яшчэ былі ў складзе Польшчы. Немцы ўзялі Берасце ўжо 14 верасня 1939 году, але пасля пакту Молатава-Ріббентропа Берасце перайшло ў склад СССР. Напад Нямецчыны на СССР быў цалкам падступны і нечаканы. На самой справе Сталін атрымаў каля 80 паведамленняў ад савецкай агентуры пра падрыхтоўку нападу. Папярэджваў яго пра гэта і Чэрчыль. Але Сталін не верыў нікому і перадаў у распараджэнне Гітлеру звыш 20 транспартных караблёў, якія стаялі ў нямецкіх партах пад савецкімі сцягамі. Раніцай 22 чэрвеня немцы захапілі гэтыя караблі без адзінага стрэлу. Сталін ацаніў тое, што здарылася так – прасталі. У еўрапейскай частцы СССР войскі Нямецчыны былі значна большыя за савецкія. Так, але Чырвоная армія па колькасці войскаў саступала войскам Вермахту і саюзнікаў Нямецчыны ў 1,3 раза. Але разам з тым яна мела велізарную перавагу ў танках і самаходных гарматах, у авіяцыі і ў артылерыі. І калі улічыць савецкія войскі другога эшалёну, то і перавага ў колькасці асабовага складу таксама была на баку СССР. Гарнізон Берасцейскай крэпасці мужна супраціўляўся каля 2 месяцаў. Насамрэч, немцы занялі Берасце 22 чэрвеня літаральна за 8 гадзінаў. Толькі ва ўсходнім форце Берасцейскай крэпасці купка салдат на чале з маёрам Гаўрылавым працягвала супраціўляцца цэлы месяц, да 23 ліпеня, але ніякага стратэгічнага значэння іх барацьба не мела. Лінія Сталіна. Лінія Сталіна – гэта сістэма ўмацаваных раёнаў уздоўж старой заходняй мяжы СССР ад Карэльскага перашыйку і да берагоў Чорнага мора. Будавалася яна з 1928 да 1939 году і павінна была прыкрываць Менск. Але да 1941 году лінію Сталіна на 85% дэмантавалі, таму немцы і ўзялі Менск літаральна на 5-е суткі, і ніякіх баёў ад Берасця да Менску не было, як не было і самой лініі Сталіна. Гераізацыя асобаў. Напрыклад, подзвіг Мікалая Гастэллы. Паводле афіцыйнай версіі, капітан авіяцыі Мікалай Гастэлла на падбітым немцамі самалёце развярнуў гэты самалёт і накіраваў яго ў калёну фашысцкай тэхнікі. Са зводак савецкага інфармбюро пра гэты таран даведаўся ўвесь Савецкі Саюз. Але калі ў 1951 годзе магілу капітана Гастэллы раскапалі для ўрачыстага перазахавання, сярод рэшткаў знайшлі асабістыя рэчы іншага лётчыка – Александра Маслава. У гэты час Гастэлла ўжо стаў часткай савецкай прапаганды, і яго подзвіг ужо не абскарджваўся. Апроч мітаў пра вайну ёсць і белыя плямы, значныя, але малавядомыя факты, напрыклад, тое, што Беларусь пасля вайны страціла свае тэрыторыі. Як жа гэта адбылося? 10 жніўня 1945 году быў прыняты закон аб савецка-польскай мяжы. Згоднага закону Польшчы дасталася амаль уся Беластоцкая вобласць і 3 раёны Берасцейскай вобласці. Узамен БССР атрымала ўсяго толькі 15 вёсак на былой польскай тэрыторыі. Такім чынам, Беларусь стала адзінай краінай з ліку пераможцаў фашызму, якая страціла частку сваёй этнічнай тэрыторыі.